Завтра, 3 листопада, у Москве плюс 10, невеликий дождь. У Санкт-Петербургу 9 тепла, короткочасовый дождь. У Мурманску плюс 3, часом опадки, дождь, мокрый снег. У Парижа плюс 15, без істотных опадков. У Лондоне 16 тепла, короткочасовый дождь. У Берлине плюс 12, без істотных опадков. У Стамбуле завтра плюс 20, без істотных опадков. У Пекине 13 тепла, без опадков. У Абу-Даби 32 с плюсом, опадков не чакаецца. Каир, тут плюс 29 градусов, магчымы кароткачасовы дождь. 3 листопада надвор'е на тэрыторыі нашай краіны уначы будуць вызначаць малаактыўны фронт і цёплыя паветраныя масы. Удзень з Карпат чакаецца перамяшчэнне сістэм франтоў. Уначы месцамі, раніцай удзень на большай частцы краіны дажджы. Мінімальная тэмпература паветра ўначы плюс 3-10, максімальная ўдзень ад 9 цепла ў паўночна-заходніх раёнах да 18 у паўднёва-ўсходніх. У абласных цэнтрах 3 лістапада воблачна з праясненнямі. Вецер пераменны 4-9, у Гомелі і Віцебску да 12, у Брэсце, Гродні, Магілёве і Мінску да 14 метраў за секунду. У Брэсце уначы плюс 8, удзень кароткачасовы дождь плюс 14. У Гродні уначы кароткачасовы дождь плюс 8, удзень 12 цепла, часам дождь. У Віцебску уначы невялікі дождь плюс 6, удзень плюс 13, часам дождь. У Магілёве без істотных ападкаў уначы 5 цепла, удзень 15 з плюсам. У Гомелі без істотных ападкаў уначы плюс 5, удзень плюс 17. У Мінску уначы плюс 5 градусаў, удзень кароткачасовы дождь 14 цепла.